Прывітаннечка! Гэта крынж тыдня, праграма на Еўрарадыё, дзе мы смеемся з нахабнай махровай прапаганды. Асноўная ўвага Беларусі, але не забываемся і пра расійскіх прапагандыстаў, і пра іншую крынжаціну. Сённяшні выпуск навагодні. Зараз самі ўсё пабачыце і пачуеце. У беларускіх школах забараняюць Санта-Клауса і Джингл Беллс. Чыноўнікі загадваюць імпартазамяшчаць іх айчыннымі аналагамі. Пры гэтым самім сабе чыноўнікі забараняць нічога не хочуць, і айчынныя аналагі вярцелі на адным месцы. Вось, напрыклад, кулінарнае шоу з прэм'ер-міністрам. Роман Галоўченка гатуе аліўеху пад варожую Джингл Беллс. Гэта Беларусь пры Лукашэнку. Тупыя ідэалагічныя абмежаванні і розныя правілы для звычайных людзей і для прыкормленай эліты. Але гэта яшчэ што? У Расіі дык і ўвогуле вырашылі забіць Санта-Клауса. Над Масквой у яго санкі пацэліла ракета. Happy New Year! Всё? Вось такія крынжовыя жарты. Нічога святога ў гэтай расійскай прапаганды. І нават святога Мікалая. Ён жа Санта-Клаус, ён жа Мікалай Цудатворац, адзін з самых паважаных у хрысціянстве святых, можна размазаць па экране, бо нейкі ён англосакс. Цель уничтожена. Правильно. Не нужно нам ничего иностранного в нашем небе. Такі ж расійскі вайсковец раніцай 25 снежня выпусціў ракету па азербайджанскім пасажырскім самалёце. І далей быў зусім не феерверк. Тэлевядоўца Дзеніс Дудзінскі не дае спаць сваім былым калегам з дзяржаўнага тэлебачання. Яны нават пачалі прысвячаць яму вершы. В 2020 году Дениска ошибся, вошел не в ту дверь, отсидел, затаился, сбежал за границу тайком и стыдливо там пишет об ужасах русского мира. Он в Польше живет, но на русском вещает, и гранты змагарские так отбивает. И платит ему, очевидно, нехило, раз вдруг в русском мире родном все постыло. Адзін я адчуў зайздрасць у словах гэтай графаманкі. Але што з яе ўзяць? Для яе рускі мір родны. А сезон крынжовых віншаванняў з Новым годам адкрывае член Совета Республики Дмитрий Захарчук. Уходящий год был плодотворным во всех сферах деятельности. Ни в одной из них не было второстепенных задач. Потому что за каждой стоят вопросы жизнеобеспечения людей в регионах, улучшения качества их жизни. На своих рабочих местах мы участвовали в реализации республиканских программ в сельском хозяйстве, промышленности, строительстве и развитии социальной сферы. Вы, напэўна, і не здагадваліся, што ў Беларусі ёсць такі сенатар. Таму раскажу вам, што Дмітрый Захарчук з Навагрудка у Савеце Рэспублікі засядае ад Гродзенскай вобласці. Цікава, хто прыдумаў, што менавіта ён мусіць запісаць зварот з вынікамі года. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых, праўдзівых навінаў. З Новым годам!